Я мусіла пачытаць біяграфію яшчэ аднаго рэктара яшчэ аднаго універсітэта і нават мусіла пачытаць яго перапіску зламаную. Боже, Так, Даша. з былым студэнтам, выражаючыся ў гэтай Зараз тэрміналогіі. я буду рисоваться, какая я красивая, умная женщина. Я вельмі любила у свой час Чехова, ну і зараз люблю Так. зрабіць. І мне удалося нарэшце у декрете, у першым, можа, ну, калі я ўжо ў Гродно жила, у маёй каліжанкі была подпіска, вось, поўны збор сачыненняў, і я прачытала ўсё Чехова, апроч апошняга тома, там была перапіска. Я подумала, не, я не магу, маё сумленне не дазволіць мне чытаць нават апублікаваныя вось так у адкрытым доступе асабістыя лісты Чехова всякім сваім сябрам і каханым жанчынам. А памятаеце, у сабачым сэрцы было, калі Шарыка ўжо прыходзіць да прафесара Преабражэнскага і кажа, што ён чытаў кніжку, перапіску каго там Энгельса скаутскім, да, вось, да, і, значыць, прафесар Преабражэнскі кажа, ідзі на впечку её. Вось. Гэта што будзе? В печку или у зборы сачыненій пашмяротных? А вось зараз і высветлім. Ну, давай.